Крэмль узмацняе ваяўнічую рыторыку ў адрас краінаў Балтыі, а тым часам з боку Беларусі ў Літву залятае ўжо другі за месяцы беспілотнік. Супадзенне. Ну, нават калі так, то ўсё больш масавыя залёты БПЛА з боку Расіі ў нашу краіну павялічваюцца рызыкі як насельніцтву Беларусі, гэтак і ў цэлым бяспецы рэгіёну. Невядома, якая з гэтых правакацый ці выпадковых залётаў можа стацца пагрозаю наогул для мірнага жыцця. Сёння раніцу жыхары Літвы атрымалі трывожнае паведамленне на тэлефоны. У краіну з тэрыторыі Беларусі заляцеў беспілотнік невядомага тыпу. Паводле літоўскай паліцыі дрон заўважылі на вышыні каля 200 метраў у раёне Вільні. На экспертном и на государственном уровне обсуждается то, как усиливать воздушную оборону, особенно потому, что это не только вопрос Литвы, но помним, что были происшествия в Латвии и также в Польше такого рода. Старэйшы дарадца нацыянальнага цэнтру кіравання крызісамі Дарус Бута паведаміў, што ўсе літоўскія службы цяпер у рэжыме павышанай гатовасці. Пакуль што невядома, якой мадэлі быў беспілотнік і з якой мэтай ён мінуў мяжу. Адразу пасля інцыдэнту над Вільняй у літоўскім небе былі зафіксаваныя 4 выведныя самалёты НАТО. Сярод іх амерыканскі Боинг RC-135 і 2 бомбардье Челленджеры 650 Артеміс. Паводле платформы Flight Radar 24 адзін з самалётаў здзейсніў пасадку каля Клайпеды. Нагадаем, што 10 ліпеня ў Літве ўжо фіксавалі прылёт расійскага дрона Гербера з боку Беларусі. Так, падзея, якая можа мець шмат наступстваў у нашым рэгіёне, пачне бадай ад самых вялікіх у маштабах, так і Беларусі, і балтыйскіх краінаў, Літвы, Расіі і Украіны. Тым больш спікер у нас з Украіны, хоць і выдатна знаецца на беларускай тэматыцы. Ігор Тышкевич, палітычны аналітык, з намі на відэасувязі. Вечар добры, спадар Ігор. Добрый вечер. Добрый вечер. Ты, Валера, хацеў пачаць? Так. Я чую. Чуваць. Мне чуваць. Я пакуль што не пачуў. Спадар Ігор, добрый вечер вам. У мяне да вас адразу пытанне. Паслухайце, беларускія вайскоўцы, яны ж збіваюць расійскія дроны, і гэта перыядычна адбываецца, а тут вось нейкая даволі дзіўная сітуацыя. Дрон паляцеў праз усю Беларусь і спакойна паляцеў у Літву. А як так здарылася, яго-то чаго не збілі? Як думаеце? Давайте так, пытанне ў тым, які быў маршрут гэтага дрона, ён расійскі ці беларускі. Гэта вайсковы ці кантрабандны. Таму што калі гэта дрон, які перавозіў пэўны кантрабандны груз, прычым гэта не абавязкова кантрабандысты, там прыватныя асобы, гэта можа быць і атамная дзяржава, што называецца, ён дзесьці прыземліўся і ўсё. Калі гаворка ідзе пра, допустим, разведвальны беспілотнік, які нясе на сабе пэўную апаратуру, тут можа быць інтарэс расійскага боку, які, допустим, мог запусціць з Калінінграда, у такім выпадку гэты дрон мог прилетець па-за увагай радару, допустим, праз тэрыторыю Польшчы ўжо пасля залеціць у Вільню. Гэта магла быць самадзейнасць і беларускага боку, у тым ліку з аднаго боку разведка, з другого боку выпрабаванне новых сістэм таго ж самого беспілотніка. Спадар Ігор, выбачайце, маем пазіцыю вось 2 гадзіны таму. Была военно-паветраных сілаў Літвы, што пакуль што найбольш верагодны сцэнар – гэта дызарыентацыя самалёта праз украінскае ПВА, супрацьракетную абарону. Але яны разглядаюць і іншыя сцэнары. Глядзіце, з аднаго боку так, гэта мог быць шахет, тым болей, што была паветраная атака ў Украіне, але тады дызарыентацыя, сістэма дызарыентацыі працуюць наступным чынам, то бишь падмена альбо глушэнне сігналу. GPS, мабільных сувязей і так далей. Пасля таго, як дрон уваходзіць у зону упэўненага прыёма сігналу, ён хапае і падхоплівае дакладней свое актуальнае становішча, пачынае нейкім чынам кружляць, нейкім чынам даварочваць. Таму, калі б гэта быў шахет папярэдніх партый, якія адзін раз збілася, пасля ад кропкі, дзе выйшаў, пачынае адлічваць свае каардынаты, можа быць, хаця такія дроны ўжо досыць даўна Расія не запускае па Украіне. А сродкамі РЭБ дабіць ажно да беларуска-літоўскай мяжы, пры ўсёй маёй павазе, Украіна пакуль што такія плошчы не пакрывае.
Ось, таму вот все ж таки да, ёсць пазіцыя афіцыйная Літоўскай рэспублікі. Я, в прынцыпе, разумею палітычны складнік гэтай пазіцыі, які можна расійскай мовай, скажем так, акрэсліць словамі «не нагнетайце», то, што вельмі любіць казаць расійскі бок. Але яшчэ раз, на маю думку, мог быць пуск з Калінінграду. Ну, такім выпадку заява, што гэта з Калінінградскай обласці, аўтаматычна, каб гэта пацвердзілі, допустим, літоўскі бок, яны аўтаматычна кінулі камень у агарод польскай супрацьпавітрянай абароны. Гэта з беларускага боку, але зараз залішняе, назовем так, абвастрэнне адносінаў дадаткова не патрэбна. Палітычна не патрэбна проста. З іншага боку, так, это мог быць шахет старой партыі, які залецеў. Ну, хаця яшчэ раз паўтару, што такога тыпу шахеды, якія вот так вот гублялись бы, як дзеці малыя, ўжо даўно, даўненька, скажем так, у налётах не брало удзел. Так, ну і тое, што это другі за месяц дрон, другі такі залёт, таксама на трывожныя думкі наштурхоўваецца. Гэта магла быць свядомая правакацыя, допустим, давайте так. Калі гэта частка вот таго налёту, адзіная, калі гэта з таго, што ішло на Украіну, адзіны варыянт, як бы там не было, частка гэтага дрону, яны реальна кіруюцца рэальнымі людзямі, ну, адпаведна, мог прыйсці новы загад, а паляцелі камы да Балтыкі. Таксама такое магло быць, змена загаду, ну, але як адзін з варыянтаў. Ну так, ну і мы зразумелі так, што вы лічыце, што все-таки Вільня цяпер не зацікаўлена так, в такой падвышэнні рыторыкі, так, эскалацыйнай з Беларусю. Бездоказна, просто пытанне такое, каб збілі адно, каб быў беспілотнік у руках другое, а так, вот ён лецеў, кадысь ён знік. А што калі вось гэта з'яўляецца часткай агулам этой інфармацыйнай кампаніі, ці яна сваім проста чэргам ідзе пра пагрозы Расіі ў адрас балтыйскіх краінаў, ну і маем ужо нават рэакцыю вядомага генерала Бена Ходжса, так, які кажа, калі Расія нападзе на НАТО, Калінінград будзе знішчаны ў першыя ж гадзіны, але могуць прайсці 2 тыдні, перш чым дадатковыя сілы прыбудуць у Літвы. Вось гэта апошніх дзён рыторыка Крамля, толькі рыторыка, ці вы ўсё-такі бачыце такія варыянты, што будуць прашчупваць, прынамсі, так, прамацваць, так сказаць, гэты фланг НАТО, і якая тады роля тут можа быць Беларусі? Мы ведаем, паўгадзіны таму Эйсманд анансавала пазачарговую сустрэчу Александра Лукашэнкі з Пуцінам. Не ведаю, з чым это звязана, ці з Трампам? Ну да, па чарзе. Давайте пачнем з таго, што узгадаем ту ж самую дактрыну Герасимова. І расійскія падручнікі. Перад любым прымяненнем узброеных сил ёсць некалькі этапаў, сярод якіх ключовым ёсць інфармацыйнае развойдванне сітуацыі. Калі мы гаворым, вот вы кажаце, супадзенне ці не, калі ідзе агрэсіўная рыторыка і паралельна з гэтым залетае нейкі дрон, то для часткі насельніцтва, яка не зусім падтрымлівае курс, скажем так, кіраўніцтва ўласных дзяржаваў, навочная дэманстрацыя быццам бы нездольнасці абараніць іх краіну цяперашнім урадам, ну, гэта таксама механізм інфармацыйных кампаній, інфармацыйнай вайны, калі хочаце, інфармацыйна расхітванне сітуацыі. Таму гэта можа быць таксама ўзаемазвязанае. То бок это ўжо можа адбывацца, так, і мы ўнутры гэтага. Выключна вайсковыя механізмы, іх трэба рыхтаваць. Пакуль што я не бачу, каб была вот такая падрыхтоўка, што ў гэтым годзе адразу пачынаць, таму што банальна ў Расіі пакуль рэзерваў няма. Так, ну але вайна, скажем так, ідзе на розных фронтах, у тым ліку і на кіберфронце, і сёння маштабная кібератака на расійскі аэрафлот. Хакерскія групоўкі Silent Crow і кіберпартызаны Беларусі заявілі пра паспяховую аперацыю, якая цягнулася год і прывяла да поўнага паралічу IT-сістэмы кампаніі. Хакеры сцвярджаюць, што знішчаныя каля 7 тысяч сервераў, спампаваныя 20 тысяч тэрабайтаў, так, 20 тэрабайтаў звестак, сярод якіх тэлефонная размова працаўнікоў аэрафлоту. Самае галоўнае пакуль што пытанне для нас, для звычайных беларусаў, што будзе з дадзенымі тымі пасажыраў, і зараз будзе каментар пра гэта афіцыйнай прадстаўніцы беларускіх кіберпартызанаў спадарні Шаматавец, і мы вяртаемся ў студыю. Дадзеныя людзей, якія ніяк не адносяцца да расійскага рэжыму, ніяк яму не дапамагаюць, гэтыя даныя не будуць нікому перададзены, яны будуць ахоўвацца кіберпартызанамі. Все тыя, хто дапамагаюць, звязаныя для расследаванняў, якія будуць праводзіць не толькі кіберпартызаны, але расследавацелі, якім давяраюць, то яны будуць мець нейкі абмежаваны доступ непасрэдна да дадзеных людзей, які цікавы з пункту гледжання таго, што яны звязаны з расійскім ці беларускімі рэжымамі.
Спадару Ігор, вы адразу ж пасля, як стала вядома пра гэтую атаку, я бачыў ваш пост, напісалі, што парадаваліся, так? Ва ўкраіне як адзначаюць эфектыўнасць гэтай атакі і на што гэта ўплывае? Ну, вот я бы не сказал, что Украина там прошли святкаванне. Так, атака была заўважана, про яе написала большасць сродкаў масавай інфармацыі. З пункту гледжання змены стаўлення, ну, дакладней, паляпшэння стаўлення украінцаў да беларусаў, не беларускай дзяржавы да беларусаў, так, это такі істотны ўнёсак. Але тут ключавое, які гэта будзе мець эфект на расійскую федэрацыю, таму што рэгулярныя атакі Украіны дронамі, яны з аднаго боку ўжо стварылі істотныя перашкоды для нармальнай працы расійскай авіяцыі, прынамсі у заходняй часткі Расіі. І калі яшчэ паралельна рэальна знішчаны дадзеныя, тут з гаворкай, я маю надзею, што ідзе не столькі пра дадзеныя пра пасажыраў, колькі дадзены маршрутізацыі і службовыя праграмы, службовы механізм, скажем так, кіравання кампаніі. А тады гэта сур'ёзны удар па аэрафлоту і па некалькім аэрапортам, які выкарыстоўваюцца аэрафлотам як базавы. І тут ёсць некалькі, скажем так, група вынікаў альбо група рэзультатаў, ці тры групы. Першы гэта выключна фінансавыя, таму што простой самалёт вельмі дорога каштуе. Ён каштуе для страхавых кампаній, якія плацяць, кампенсуюць нейкія выдаткі пасажырам. Яны каштуюць для авіякампаній, гэта прастой, гэта абслугоўванне, гэта аэрапортовыя зборы і гэта недаатрыманы прыбытак. Яны каштуюць для саміх пасажыраў, таму што так вернулі, допустим, кошт квітка, але чалавек ехаў, допустим, у бізнес-сустрэчу, і яна не адбылася. Таму эканамічны эфект такой вельмі вялікі, калі зверху яшчэ накладаецца кібератака, то ён толькі павялічваецца. Гэта эканамічны. Палітычная частка агітацыйна, ну, в России вельмі доўга пасля 2014 года кричали, что Российской Федерации ничего не будет, память, тополь санкций не боится, после Крым за 3 дня, все інше. А зараз уже и прилетае, и гэта, прынамсі, частка насельніцтва бачыць, что вот вынікі войны ёсць. У кагось адпачынак накрыўся медным тазам, прашу прабачэння за грубую псіхозі, штось яшчэ, але вынікі ёсць. І нарэшце трэцяе, оно, магчыма, найбольш важнае, але гэта тое, што не працуе хутка. Гэта эфект будзе праз год, праз 2, калі у тым ліку тыя ж самыя атакі будуць працягнуты. Гэта зніжэнне ролі сталіцы ці сталіцу Расійскай Федэрацыі, Петербурга і Москвы, як транспартных хабаў, як цэнтраў прыцягнення і як таго, што ўспрымаецца як ікона якасці жыцця і як бяспечная тэрыторыя. Таму што для любой імперыі ключавым пытаннем і умовай нават выжывання ёсць злучнасць рэгіонаў з цэнтрам. Вот калі яна разрываецца, асабліва ў вялікай па памерах краіне, то на пэўным моманце рэгіёны пачынаюць думаць сваёй галавой. Донбасізацыя Москвы. Найбольшая небяспека для Расійскай Федэрацыі. То бишь Москва, она может перестать быть вот таким иконом такой кропкой притягнения. И это для России небяспека. Ну так, Москва хотела ў Донбас, то Донбас пришел в Москву. Так, такая донбасізацыя. Валера, яшчэ про Трампа? Это будзе літаральная рэпліка, бо часу, на жаль, не застаецца. Вось да таго, каб гэта як хутчэй все-таки развязалася, ну, дадаюцца спадзевы вось Дональда Трампа, который заявіў, што скарачае гэты тэрмін свайго ультыматума 50-дзённага, кажа, вельмі незадаволены. Можа, караценька, як думаеце, гэта все складваецца ў адзін кошык вот этих дрэнных картаў для Расіі, альбо папросту супадзенне і нічого страшного не прыспешваецца там для іх? Дрэнная карта, але не з таго боку. США скончили з Еўрапейскім Союзам перамовы наконт газу, і быў трэк Дмітріева, гэта продаж расійскага газу у Злучаныя Штаты Амерыкі праз стварэнне расійска-амерыканскай кампаніі. Быў трэк перамовы з Еўрапейскім Саюзам. Зараз ЕС вырашыў на гэтую зіму купляць больш звадкаванага амерыканскага газу. Гэта азначае, што трэк Дмітріева ўжо станам на сёння не патрэбен. Адпаведна, Трамп скарачае час свайго ультыматума, падымае стаўкі і ўжо так не азіраецца на Расію. З іншага боку, на пачатку верасня магчыма сустрэча Трампа і Сі. Па ЕС Злучаныя Штаты атрымалі, ну, скажем так, больш устойлівае сваё палажэнне, што Кітаю будзе цяжка згуляць на нейкіх
адрозненнях у палітычнай пазіцыі між еўрапейскімі краінамі ЗША і адпаведна ціск на Расію. Але тое, што гэта геймчейнджер, які вот аж сёння зменіць сітуацыю, даруйце, калі ласка, нет. Ну, для Трампа гэта проста атрыманне выгады станам на зараз. Так, тактычна гэта сітуацыю в Украіне можа крыху палепшыць для украінскага боку. Ну, але ў кожным выпадку не перастаем спадзявацца на лепшае, а лепшае гэта як мая хутчэйшая параза Расіі. Дзякую вялікі вам за Дзякуем, спадар. каментар. Ігор Тышкевіч. Тышкевіч, палітычны аналітык, быў з намі на відэасувязі.